Мы вас не згубілі. Мы яшчэ не стаміліся вас слухаць. А вось мы яшчэ падрыхтавалі два творы жаночай групы, будзе выканана две сумныя жаночыя песні. Ну, вось неяк так атрымліваецца, яны заўсёды мяне ругаюць, што я сумны, мне сумна хор. Ну, вось так атрымліваецца, што мне падабаецца, у сумных песнях ёсць нейкая драматургія, ёсць нейкая там завязка, развязка. А вот у вясёлых неяк так, ну, просто не хочацца. Так вось, зараз будзе іспанская сумная песня. Называецца яна «Лярона», яна песня па-іспанску. Я вельмі спадзяюся, што вы, конечно, не разумееце іспанскі. Ну, как бы так, што ли, змест трошкі вам раскажу. Жанчына Лярона была вельмі раўнівай з-за рэўнасці, забіла сваіх дзяцей. Потым забілася сама, і на гэтым скончылася. І яна потым прыходзіла да свайго мужа, ніякіх паралелей, як прывід, і вось пагражала яму служыцца. Ну, вось нават думаю, што прасіла проста мужа забіць. Но столькі тут атрымалася. Вось такая песня вельмі сумная, яна вельмі папулярная, наколькі я ведаю, у Швецыі, Іспаніі. Другая песня, таксама сумная і беларуская. Беларуская песня, народныя словы, «Як маладая на пасад ідзе». Музыку напісаў таксама вельмі вядомы сучасны беларускі кампазітар Вячаслаў Кузняцоў. Сумная, потому что замуж ніхто ісці не хоча. Ён, значит, стары, непрыгожы, і ўвогуле хоча застацца дома. Ну, а трэба ісці замуж. Спяваць вельмі хочацца. Вось мы вас шукаем дырыжора, які будзе займацца этой справай энергію.